Лосева, Рыбніца, Вішневец, Заречанка, Первомайскі. Як думаеце, гэта назовы якога рэгіёну? Падмаскоўе, напрыклад, а можа быць нават Калінінградская вобласць, карацей, нейкая расійшчына, так? Гэта, спадарства, назовы мясцовасцяў з Градзеншчыны, старадаўняга краю, самага захаду Беларусі. Як жа так атрымалася? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Тры зубы пагоня». І сёння мы пагаворым пра каланіяльную тапаніміку. Усе гэтыя дзяржынскі, партызанаўскі, сцяпныя і гэтак далей. Чужыя назвы, якія змянілі не толькі ландшафт, але і свядомасць людзей. Калі вы палічыце гэтае відэа цікавым, пазнавальным, не забывайцеся, калі ласка, пра падабайку і падпіску на наш канал. Дзякуй. Адкуль мы ведаем гістарычныя назвы нашых гарадоў і мясцовасцяў? Гісторыкі іх знаходзяць у летапісах, іншых дакументальных крыніцах. Напрыклад, сучасны Мінск – Меніск, сучасны Гродна – Гораден ці Городна. Як у супраслівскім летапісе мы можам прачытаць «Он вже до Городна приехал з Дорогічна». Сучасны Брэст – гэта Берасце ці Бярэсце. Тут старажытная назва разам з націскам збераглася нават у фальклоры. Вось, напрыклад, дыялектная песня, запісаная ў 1950-х на Драгічыншчыне. «Славною місто Бересто, новое місто Бересто, в Бересті вулиці тісні, в Бересті жинишки пышны». Факт, што цікавыя гістарычныя назвы кардынальна адрозніваюцца ад сённяшніх. Той жа, напрыклад, цяперашні Полацк, найстарэйшы з летапісных гарадоў, вядомы з 862 года. У крыніцах ён называецца Полацк, Полтэск. Гэта розныя формы, як мы можам заўважыць. Прычым, адна справа, як яно пісалася, а іншая, як вымаўлялася. Назва паходзіць ад рэчкі Палата, але сённяшняя назва Полацк для беларускай мовы трохі дзіўнаватая, не? Так і хочацца сказаць Полацак, больш галосных, каб было. А справа ў тым, што па меры паланізацыі ў Рэчы Паспалітай у дакументы ды на мапы трапляў польскі варыянт, які пазней перайшоў у расійскую мову пасля падзелу Рэчы Паспалітай, а пасля, ужо ў часы СССР, у беларускую мову, ужо скалечаную русіфікацыяй. Таму акурат замест назоваў такіх як Слуцак, Клецак, Шацак атрымаліся больш цвёрдыя Слуцк, Клецк, Шацк і гэтак далей. Старадаўні Менеск, а жыхары яго доўгі час называлі сябе міняне, стаў Мінскам, бо па-польску было Мінск. Дарагічын, Драгічын. Як быццам спецыяльна папрыбіралі галосныя літары. І так атрымалася, што назвы найбуйнейшых беларускіх гарадоў былі перакручаныя спачатку на польскі манер, а той на расійскі. Але на гэтым не ўсё. Добра, з гарадамі расіяне ў 19 стагоддзі проста перапісалі мапы, а вось вуліцы перайменоўвалі ўжо мэтава, накіравана. Прычым задоўга да праспектаў Дзяржынскага, Сталіна ці Леніна. Вось прыклад Горадні. Пасля паўстання 1831 года паліцмайстр Змеяў, вельмі класнае прозвішча, каб не заставалася сумневаў, што гэта за чалавек такі, склаў рапарт і дадаў спіс з назвамі вуліцаў, якія падаліся яму шкоднымі. Усяго ён іх налічыў 65 і перайменавалі ажно 45. Вуліца Басняцкая. Там у 18 стагоддзі жыла басняцкая варта, сапраўдныя баснякі з Балканаў. Яе перайменавалі ў бальнічную. Вуліца Падвальная, бо праходзіла пад гарадскім валам, стала Кавальскай. Могілкавая, бо вела да могілак, Крывая. Раскоша – Садовая, Бернардинская – Мяшчанская, Брыгіцкая – Купецкая, Доминиканская – Соборная, Бонифратская – Татарская, Юрыздыка – Хлебная прыстань, а Францішканская юрыздыка – Казацкая і гэтак далей. Навошта гэта было рабіць? Каб сцерці памяць і вярнуць горад в родную гавань? Каб расійскі чыноўнік пачуваўся як дома, каб не адрозніваўся горад ад Саратава або Цвяры, там, напэўна ж, таксама былі вуліцы Купецкія і Казацкая. Асабліва дасталося вуліцам, названым паводле каталіцкіх манаскіх ордэнаў, што мелі там кляштары. Францішкане, Дамінікане, Баніфраты, Бернардыны, бо самі ордэны былі забароненыя, іх нерухомасць канфіскаваная, дык
Навошта гэта ўсё лішні раз узгадываць, правда? Ужо пасля 1939 года Саветы перайменавалі ўсё яшчэ раз. Далі вуліцам імёны сваіх Свердловых, Марксаў, Кіравых, Ленінаў, як паўсюль у СССР. То бок яшчэ раз наждачкай нібыта перазацёрлі мясцовую памяць, каб і следу не засталося. Але вернемся да гарадоў, мястэчак і вёсак. За іх перайменаванні крэпка ўзялася ўжо савецкая ўлада. Працэс зацягнуўся з 30-х па 60-е гады. Якія ставіліся мэты? Першае – пазбавіцца ад назваў, якія адлюстроўвалі цяжкае жыццё тутэйшага народу да перамогі кастрычніка. Другая мэта – пазбавіцца ад назоваў, якія рэзалі слых і гучалі немілагучна. Паглядзіце, калі ласка, нашу серыю пра Пантелеймона Панамарэнку. Яму беларуская мова была проста пратык, моцна рэзала слых, то яе проста не разумеў нават. Ну і нарэшце, трэцяя мэта – гэта паказаць новымі назвамі кірунак на светлую будучыню. Адсюль і новыя назвы. Прагрэс, Пабедная, Ударнік, Октябрьскі. Некаторыя назовы былі банальна непісьменныя, бо аўтары не ведалі нашай мовы. І адсюль з'явіліся Победитель, Зара новай жизни, Барба. На якой гэта мове? Ну, напэўна, на іхняй мове, скалечанай беларускай, савецкай. Напрыклад, старадаўні назоў ігумен меў рэлігійныя канатацыі ў новай улады і таму атрымаўся чэрвень. А чаму чэрвень? Бо мястэчка перайменавалі ў месяцы чэрвені, а Баля касцельная каля горадні, Баля гэта поплаў, заліўны луг, і яна стала заречанкай, бо за Нёманам, за рэчкай. Даўняе татарскае мястэчка Койданова пераўтварылася ў Дзяржынск, бо Фелікс Эдмундавіч паходзіў з тых краёў. Каралін стаў Ельскам, Шацілкі – Светлагорскам. Летапісны Прапошаск – Прапойск. Да рэчы, назва не ад таго, што там пілі, ад таго, што там віры на вадзе былі, такія прапошы. Ён стаў Слаўгарадам. І нават, слухайце, это, напэўна, самы вялікі прыкол, Белы бераг стаў, здагадайцеся, Красным берагам. Відаць, каб не гучала контррэвалюцыйна. Тое, які ў 1964 годзе было перайменавана 300 сельскіх паселішчаў. Уявіце сабе. Новая улада не магла зразумець ці вымавіць такіх назваў, як фальварак, моргі, старцевічы, чарлёна. Таму замест іх трэба было наваяць абсалютна бяздушныя назвы пустышкі. Сиреневка, Лучезарная, Ковровая, Плодовая. Нібыта назовы дачных пасёлкаў дзесьці пад Масквой. Была, скажем, вёска Амерыка ў Жлобінскім раёне, і яна стала правильно, советская. Вёска с такой же самой назвой, Америка, у Аршанскім раёне стала краснопольцамі. Доходило часам до кур'ёзаў, калі вёскі Вольніца і Вожыкі стали Ольніцай і Ожыкамі. Тут уже просто тупость и абыякавасць, бо што Вожыкі, што Ожыкі, і так было незразумела. Вось зараз вам на экране будуць прыклады некаторых перайменаванняў на Віцебшчыне. Вельмі красамоўна. Дарэчы, не забудзьцеся напісаць у каментарах, калі раптам савецкія перайменаванні закранулі і вашу мясцовасць. Нам будзе цікава пачытаць. Увесь комплекс гэтых праблемаў, перайменаванні, некарэктныя назвы, нават націскі неправільныя, стварыла дзіўную сітуацыю. Беларусы на сваёй зямлі аказаліся сярод абсалютна незразумелага ландшафту, не тутэйшага, які нагадвае канспект студэнта-двоечніка, які пісаў геаграфію краіны абы як. І нездарма знаўца тэмы прафесарка Лемцюгова канстатавала, тапанімія ніводнай краіны не апынулася ў такім занядбаным стане, як беларуская. Гадоў з 20 таму дзе-нідзе пачаліся кволыя спробы па ініцыятыве мясцовых жыхароў вярнуць старыя назовы. На Пастаўшчыне ёсць вёска Парыж, якую саветы перарабілі на Новодруцк. А старая назва Паліедзе паходзіць яшчэ з часоў Наполеона. У 2006-м назву вярнулі.
Парыж, нарэшце. Але уявіце, што нават супрацоўніца пастаўскага музея задавалася пытаннем: а навошта нам ушаноўваць заваёўніка, маючы на ўвазе Наполеона? А іншыя казалі: а мне без розніцы, я не адсюль родам, па-мойму, Новодруцк нармальна так гучыць, альбо мы ўжо прывыклі так. То бок гэтая калечная, чужая сістэма каардынат, вся гэтая бяздушная расейшчына, гэтыя іллічоўкі, ударнікі, яны не на мапе, не, яны яшчэ і ў галовах людзей. Гэта складовая частка расійскіх наратываў. А мне вось чамусьці абсалютна не муляюць і не рэжуць слых такія назовы, як п'яны лес, воўчая яма, старцы, бо гэта аўтэнтычна, гэта цікава, гэта гістарычна, яно сапраўднае. А як вам? Пішыце, калі ласка, ў каментарах. І на гэтым я хачу завяршыць свой выпуск і развітацца з вамі. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.